Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Мода на імёны пастаянна мяняецца, і так лёгка страціць сувязь з тым, што стаіць за родным гучаннем. Нашы імёны – гэта адлюстраванне культуры, гісторыі, надзей і мараў, якія ўкладалі ў іх нашы продкі. Імя фармуе асобу і можа нават вызначыць будучы лёс. У кожным зашыфраваны цэлы свет. Свет легенд і міфаў, рэлігійных вераванняў і гістарычных падзей. Мы пачынаем падарожжа ў часе, каб раскрыць таямніцы жаночых імёнаў. Сёння мы пагаворым пра імя, якое пранесла сваю велічную і адначасова трапяткую гісторыю скрозь тысячагоддзі. Імя Марыя – гэта абсалютны феномен. Прыйшоўшы на нашы землі з хрысціянствам, яно настолькі глыбока ўрасло ў беларускую культуру, што стала ўспрымацца як абсалютна роднае, якое адлюстроўвае душу нашай зямлі. Марыя паходзіць са старажытна-яўрэйскай мовы ад імя Мір'ям. Лінгвісты і да гэтага часу спрачаюцца аб яго дакладным значэнні, але самыя вядомыя трактоўкі зачароўваюць сваёй кантрастнасцю ад горкай і непакорлівай да жаданай, ціхамірнай і спадарыні. Значную ролю ў яго распаўсюджванні адыграла шанаванне панны Марыі Багародзіцы, чый вобраз стаў для хрысціянскай культуры эталонам чысціні, мацярынскай любові і вышэйшага духоўнага заступніцтва. На беларускіх землях гэтае імя вядома з часоў старажытнай Русі і ніколі не губляла сваёй папулярнасці. Але менавіта ў Беларусі яно набыло унікальныя, неверагодна паэтычныя народныя формы. Беларусы ласкава і напеўна трансфармавалі яго ў Марыля і Марыся. Яскравым прыкладам сілы і высакароднасці гэтага імя ў нашай гісторыі стала княгіня Марыя Магдалена Радзівіл. Знакамітая мецэнатка і выбітная дзяячка беларускага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя, яна шчыра полюбіла беларускую культуру. Менавіта Марыя Магдалена фінансавала выданне першых знакавых кніг нашых класікаў, адкрывала беларускамоўныя школы і да канца жыцця падтрымлівала нацыянальную асвету, стаўшы сапраўдным анёлам-захавальнікам для беларускага слова. Марыя – імя з далікатным гучаннем і нязломным унутраным стрыжнем. Яго уладальніцы спалучаюць у сабе знешнюю мяккасць з велізарнай душэўнай устойлівасцю, валодаюць абвостраным пачуццём справядлівасці, глыбокай інтуіцыяй і прыроджанай годнасцю. Марыя – гэта тая, хто сагрэе блізкіх цяплом, але пры гэтым праявіць жалезную волю ў складаныя моманты жыцця. У сям'і дзяўчынак называюць мноствам ласкавых імёнаў. Маша, Машенька, Маруся, Муся, а ў класічным беларускім варыянце Марылька і Марыська. Праз стагоддзі імя Марыя застаецца сінонімам шчырасці і высакароднасці. У нашым горадзе за апошнія 10 гадоў гэтым імем былі названыя 490 дзяўчынак. Історія жіночих ім'ян.